Доброго ранку! Усім салют! Рады вітаць вас у нашым добраранку! Цудоўна, што вы далучыліся до нашай кампаніі прыгожым летнім ранкам. А ранак сёння незвычайны. Ён зялёны-зялёны. Что ты маешь на увазе, Кася? Ну як што, Ніколь? Зялёны – гэта экалагічны. Навошта размаўляць загадкамі? Казала проста. Сёння сусветны дзень аховы навакольнага асяроддзя. Вось які зялёны ранак. Так, гэта свята і нашай краіны. Дзень аховы навакольнага асяроддзя Беларусі. А яшчэ сёння дзень эколага. Віншуем усіх, і маленькіх, і дарослых, хто мае дачыненне да экалогіі. Да лясоў, глебы, вады, паветра. Адным словам, да аховы прыроды. У нашай краіне клапоціцца пра захаванне прыроды. Створаны нацыянальныя паркі, запаведнікі, заказнікі і іншыя прыродаахоўныя тэрыторыі. Самы вядомы з іх нацыянальны парк Белавежская пушча. Гэта адзін з найбуйнейшых лясных масіваў Еўропы, які захаваўся да нашых дзён у адносна непарушаным стане. Тут жыве самая вялікая папуляцыя зуброў. Ой, а колькі ў запаведных лясах Белавежскай пушчы іншых жывёл і птушак. Я адкажу, колькі. Ёсць такія звесткі. Увага! Там расце больш за 1000 відаў раслін. Каля 250 відаў птушак і жывёл абралі пушчу сваім домам. Ой, не прагадалі. Месца цудоўнейшае. Нездарма ў 1992 годзе найбольш захаваны старажытны пушчанскі лес быў уключаны ў спіс сусветнай спадчыны чалавецтва. Нам ёсць чым ганарыцца. Таму і раім абавязкова наведаць Белавежскую пушчу, дзяўчынкі і хлопчыкі, калі вы там яшчэ не былі. Шмат якім дрэвам там па 200-300 гадоў, а асобным дрэвам волатам па 400-600 гадоў. Уявіце толькі. Гэта немагчыма, думаеце вы? Магчыма, такія цуды прыроды захаваліся толькі ў Белавежскай пушчы. Я на свае вочы бачыла 500-гадовыя волаты дубы. О, яны тоўстыя-тоўстыя, магутныя, старадаўнія. Дуб складана заключыць у абдымкі нават цэлай кампаніі людзей, якія ланцужком возьмуцца за рукі. Гэта праўда. Падарожжа ў пушчу падорыць шмат уражанняў. Не сумнявайцеся. Калі пашанцуе, можна ўбачыць статак зуброў. Дарэчы, важак такога статка не зубр, а зубрыца. Менавіта моцнай і дасведчанай зубрыцы падпарадкоўваецца ўвесь статак. Вось так, Лесік. А я і не спрачаюся. У зуброў так заведзена, што галоўнае ў статку зубрыца. Аднак не толькі зубрамі багата пушча. Там водзіцца высакародны алень, казуля, лось і дзік. І нашы сваякі, Лесік, заяц-русак і даволі рэдкі заяц-бяляк. Усё багацце Белавежскай пушчы пералічыць немагчыма, сябры. Бясспрэчна. Трэба туды ехаць на экскурсію, каб усё убачыць на свае вочы. Тым больш, што зараз летнія канікулы. Не пашкадуеце. А мы рухаемся далей і прапануем вам мультфільм. Вось такая гісторыя. А зараз я прапаную адправіцца ў госці. У госці з самага ранку? Да каго, Лесік? Да казуль, Ніколь! Мы запрашаем цябе і нашых тэлегледачоў у лясны гушчар, дзе цудоўна сябе адчуваюць казулі удалечыні ад людскіх вачэй. Віртуальнае падарожжа. Здогадалася, малайчынка! Казулі баяцца незнаёмых. Гэтыя гарэзы, калі што пачуюць, дадуць драпака, толькі іх і бачылі. Што ж, я не ху-ху. Паказвайце хутчэй сваіх лясных сяброў. Знешне казуля нагадвае невялікага зграбнага аленя з кароткім целам на тонкіх стройных ножках. Заўважылі, што заднія ножкі казулі значна даўжэйшыя за пярэднія. І гэта не памылка прыроды. Дзякуючы такой асаблівасці казуля можа рабіць скачкі да 2,5 метраў у вышыню і да 7 метраў у даўжыню. Уражаны
Вось, Казуля сапраўдная спартсменка. Як і казуляня, до речі. Малое, але якое жвавае. У адрозненні ад дарослых, у казулянят на спіне ёсць прыгожыя белыя плямкі. Навошта? Дзеля маскіроўкі. Сапраўды, светлыя плямы на спінцы падобныя да сонечных блікаў, якія прабіваюцца праз дрэва ў лесе. У выпадку небяспекі малыя стараюцца замерці ці легчы ў траву, каб зліцца з наваколлем. Акрамя таго, у казулянят, як і ў зайчанят, няма свайго паху, таму ўнюхаць малых немагчыма. Вось, як пра іх паклапацілася прырода. А што ж бацькі, спытаеце вы? На працягу 2-3 месяцаў пасля нараджэння казулянят корміць матуля. Так, вунь тая рыжая элегантная дама з вялікімі вушамі. Зараз яна здалёк назірае за малымі. Яны ўжо падраслі, таму могуць самастойна есці траву ці лісце. Ну, а бацька? О, бацька, так гэта той зграбны ганарлівы спадар з рагамі. Зараз мы паспрабуем наблізіцца да яго бліжэй. Ат, заўважыў нас і даў драпака. Ну не любіць камеру гэты ганарлівец. Што хочаш з ім рабі? Дагнаць не дагоніш. Дарослая казуля імчыць з хуткасцю 60 км ў гадзіну, як машына. Дарэчы, казулі вельмі гаваркія жывёлы. Ад іх можна пачуць розныя гукі ў залежнасці ад сітуацыі. Часам нават не характэрныя для капытных. Напрыклад, абараняючыся, казуля можа забрахаць, як сабака. Ау! Праўда. Добра, што на нас не набрахаў той паважаны спадар з рагамі. А вось казуляняты даюць сябе паздымаць. Цішэй, малеча адпачывае. Эх, вуха засвярбела. Шухацца заднім капытом стаецца не вельмі зручна, але яму нармальна. Ён не толькі вуха, але і нос пачухае капытом. Ну і жэўжык. Пазяхае казуляня. Ой, стамілася за ранак. Не будзем яму перашкаджаць адпачываць. Вяртаемся ў студыю. Дзякуй, сябры, цікавая вандроўка і забаўная казулі. Рады, што табе спадабалася. Спадзяюся, нашым тэлегледачам таксама. А зараз давайце адпачываць і глядзець мульцік. Ну як, адпачылі? Вядома. А зараз? А зараз у мяне для вас сюрпрыз. Ці былі вы калі-небудзь на фестывалі ружы? На жаль, не давялося. Няўжо ты нас запрашаеш, Лесік, на гэты чароўны фестываль? Так, у Балгарыі штогод у пачатку лета ладзіць фестываль ружы, які наведваюць турысты з усяго свету. Паляцелі і мы! У Балгарыі ружа адзін з галоўных сімвалаў краіны. Са старадаўніх часоў яе там вырошчваюць і вырабляюць ружавае масла, вядомае на ўвесь свет. Яго дадаюць у касметычныя сродкі і парфуму. О, пах ружы! Здаецца, самы прыемны ў свеце. У гэтым можна пераканацца на фестывалі ружы ў Казанлыку. Ён пачынаецца ў полі, дзе растуць ружы. Жанчыны збіраюць пялёсткі, робяць вянкі. Ой, як прыгожа! Можна ўявіць, які чароўны водар паўсюль. О, так! Заўважылі, колькі фальклорных калектываў на свяце? Ага, і танцы, і песні, і рамёствы, канцэрты і выставы. О! І мноства тавараў, так ці інакш звязаных з ружамі. Дэгустацыя напояў з ружы, ружавага варэння, масла, касметыкі. Як цікава. Паступова свята перамяшчаецца ў цэнтр горада і пачынаецца парад ружы. З песнямі і танцамі жыхары і госці Казанлыка, убраныя ў касцюмы старажытных часоў, ідуць па галоўнай вуліцы. Ой, у мяне аж вочы разбягаюцца. Ой, які карнавал, ой, колькі касцюмаў. А хто гэтая прыгажуня на троне ў ружах? Леташняя каралева ружы. Яна абсыпае прысутных дажджом з пялёсткаў. Як прыгожа. Пазней на фестывалях будуць выбіраць новую каралеву? Так,
Конкурс королевы ружы – галоўная падзея на фестывалі. Ой, напэўна, ёю марыць стаць кожная дзяўчына. Атрымаць гэты тытул можа любая прыгажуня, незалежна ад яе ўзросту. Фестываль доўжыцца да позняга вечара. Культурная праграма вельмі багатая. А нам час вяртацца з Балгары. Ой, дзякуй, Лесік. Было вельмі цікава убачыць фестываль ружы. Я рады. А зараз час мультфільма. Давайте глядзець. Што ж, сябры, прыйшоў час развітвацца. Вясёлага і цікавага вам дня, дзяўчынкі і хлопчыкі. Багатага на прыемныя сюрпрызы. А мы сустрэнемся з вами зранку У нашым добраранку!